Вітаем на малітоўным перапынку. У нядзелю 8 лютага слухаем Божае Слово з Евангелія паводле Мацвея. Раздзел 25, вершы з 31 па 46. Гэта словы Ісуса пра страшны суд, адказнасць і любоў, увасабленую ў учынках. Каментар дае грэка-каталіцкі святар айцец Ян Майсейчык. Гэткую прыповесць сказаў Ісус. Калі прыйдзе Сын чалавечы ў славе сваёй, і ўсе святыя анёлы з ім, тады ён сядзе на пасадзе славы сваёй. І будуць сабраныя перад ім усе народы, і ён аддзеліць адных ад другіх, як пастух аддзяляе авечак ад казлоў. І паставіць авечак праваруч сябе, а казлоў леваруч. Тады скажа валадар тым, якія праваруч яго: «Ідзіце, дабраслаўлёныя айцом маім, вазьміце ў спадчыну валадарства, падрыхтаванае вам ад заснавання свету. Бо я быў галодны, і вы далі мне есці. Я смагнуў, і вы напаілі мяне. Быў чужынцам, і вы прынялі мяне. Быў голы, і вы апранулі мяне. Быў хворы, і вы адведалі мяне. Быў у вязніцы, і вы прыйшлі да мяне». Тады адкажуць яму праведнікі, кажучы: «Господзе, калі мы бачылі цябе галодным і накармілі, ці сасмяглым і напаілі? Калі ж мы бачылі цябе чужынцам і прынялі, ці голым і апранулі? Калі ж мы бачылі цябе хворым ці ў вязніцы і прыйшлі да цябе?» І адказваючы валадар скажа ім: «Сапраўды кажу вам, тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі». Тады скажа ён і тым, якія леваруч: «Ідзіце ад мяне, праклятыя, у агонь вечны, падрыхтаваны д'яблу і анёлам ягоным. Бо я быў галодны, і вы не далі мне есці, смагнуў, і вы не напаілі мяне, быў чужынцам, і вы не прынялі мяне, быў голы, і вы не апранулі мяне, быў хворы і ў вязніцы, і вы не адведалі мяне». Тады і яны адкажуць яму, кажучы: «Господзе, калі мы бачылі цябе галодным ці сасмяглым, ці чужынцам, ці голым, ці хворым, ці ў вязніцы, і не паслужылі табе?» Тады адкажа ён ім, кажучы: «Сапраўды кажу вам, тое, што вы не зрабілі аднаму з гэтых меншых, мне не зрабілі». І пойдуць гэтыя на пакаранне вечнае, а праведнікі у жыццё вечнае. Мілыя Богу браты і сёстры, сёння ў нядзелю мясапусную, паводле літургічнага календара, царква прапаноўвае нам адно з самых сур'ёзных евангельскіх чытанняў пра страшны суд. Гэта не выпадкова, бо мы стаім на парозе Вялікага посту. І перш чым гаварыць пра пост, малітву і пакаянне, царква заклікае задаць сабе пытанне: куды і да чаго мы ідзем? Якая канчатковая мэта нашага жыццёвага шляху? І што вядзе да гэтае мэты? Вы, канешне ж, звярнулі ўвагу на тое, што Христос гаворыць пра суд спакойна, без драматычных фарбаў. Ён не апісвае катастрофаў, не палохае жахамі. Ён проста паказвае рэчаіснасць. Сын чалавечы прыйдзе ў славе, і ўсе народы збяруцца перад ім. І адбудзецца падзел. Як пастыр аддзяляе авечак ад казлоў, так Господ аддзеліць верных сваіх. І вось што здзіўляе. Крытэрый суду аказваецца вельмі простым і вельмі канкрэтным. І трохі нечаканым. Не багаслоўскія веды, не колькасць паклонаў, нават не рэлігійная актыўнасць сама па сабе, а любоў, выяўленая ў справах міласэрнасці. Я быў галодны, і вы далі мне есці. Я быў сасмаглы, і вы напаілі мяне. Я быў падарожны, і вы прынялі мяне. Людзі здзіўляюцца: калі мы цябе бачылі? А Ісус адказвае: сапраўды кажу вам, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, мне зрабілі. Гэта пераварочвае нашае звыклае мысленне. Мы часта думаем, што служым Богу ў храме,
а людзям проста дапамагаем, так сказаць, факультатыўна. А Христос кажа, сустрэча з ім адбываецца менавіта ў чалавеку, у слабым, у тым, хто ў патрэбе, у нязручным. Страшны суд страшны не таму, што Бог строгі, а таму, што на ім адкрываецца праўда, уся праўда пра нашае сэрца, пра тое, ці навучыліся мы любіць. Звярнеце ўвагу, асуджаныя тыя, хто не зрабіў, не нейкія лютыя злачынцы, ганіцелі ці парушальнікі закону, што свядома выбралі дарогу праклёну, а проста абыякавыя, тыя, хто прайшоў міма, хто адклаў дабро на потым, хто, магчыма, быў заняты сабою, сваімі справамі, сваёй рэлігійнай, канфесійнай правільнасцю, але не заўважыў побач жывога чалавека. Гэта вельмі ацвярэджвальнае Евангелле. Яно разбурае ілюзію, што хрысціянства – гэта толькі пра мяне і Бога, у якога я маю права верыць прыватна. Аказваецца, шлях да Бога праходзіць праз іншага чалавека, без якога аніяк немагчыма абысціся хрысціяніну. Але ў гэтым чытанні ёсць і вялікая надзея, бо Господ атаясамлівае сябе з кожным, хто ў патрэбе. Значыць, кожны дзень мы маем магчымасць сустрэць яго. Кожны дзень магчымасць дакрануцца да Хрыста праз міласэрнасць. І яшчэ важны момант. Праведнікі самі не заўважалі сваіх заслугаў. Яны не вялі рахунку добрым справам. Іхняя міласэрнасць стала натуральнай. Яна вырасла ласкай Божай з жывога сэрца. Вось да чаго рыхтуе нас Вялікі пост. Не проста да абмежаванняў у ежы, а да пашырэння сэрца. Пост без міласэрнасці губляе сэнс. Святыя айцы наўпрост казалі, калі посціш ад ежы, пасці і ад абыякавасці, ад жорсткасці, ад закрытасці, ад абасобленасці. Страшны суд – гэта не толькі пра канец свету. Гэта пытанне да сённяшняга дня. Каго я сёння не заўважыў? Чый боль абмінуў бокам? Дзе Христос быў побач са мной, а я не пазнаў яго? Калі мы задаем сабе гэтыя пытанні, значыць, Евангелле ўжо дзейнічае ў нас. Няхай надыходзячы пост стане для нас часам не страху, нуды ці яшчэ горш пыхлівага задавацтва, што мы чагосьці там не ямо ў адрозненні ад тых, хто не посціць, але часам радаснага служэння Богу праз удзел у людской нядолі. Каб, калі мы пачуем словы Хрыста, яны былі словамі радасці. «Прыйдзеце, блаславёныя айца майго, вазьмеце ў спадчыну валадарства, падрыхтаванае вам ад стварэння свету». Няхай так станецца. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не водь нас у спокусу, але збав нас от злога. Амінь. В апошні вечір без інше сказання Ісус промовив, хто мене полюбить, хай заховає правду моїх слова, і ми зайцом прийдемо обов'язково, у вірним серцем будем як у домі, наповнім миром, ласкою, спокоєм, хай застається серце у любові, нашої любові, нашої любові. Любов'ю жить, приподобняться Богу, ослон
володач серця, уладар мой славний, з покорой ти себе укрив у хлібі. Хочу, як ти, покорний бить так само, коханий я, і пкнуться бить сам носом, бить ночь и день, хочу с тобою разом. Мой Бог, твой позирк дорить щастя про мне. Живу Любов'ю жить, быть тонкой крохкой вазой, куды змясцілі скарб каштоўны самы. Я не анёл нябесны дасканалы, мой любы я, нямоглая слабая. Калі на кожным кроку упадаю, ты з дапамогай да мяне спяшаеш, пяшчотаю абдорваеш сваёю. Живу любов'ю, живу любов'ю. Любов'ю жить, забыться на ўсе страхі, не памятаць мінулыя памылкі грахоў ранейшых стёртыя адбіткі. Любоў усё у полымі спаліла, пяшчотны горан Божий міласцівы, жытле Христовым прагну быць заўсёды у Божым полымі. Я сэрца песняй поўню, любов'ю жыць, сябе аддаць да рэшты і не шукаць за мной узнагароды. Я не лічу прыбыткі і выгоды, любоў карысцю уласнай пагарджае, усё паклала перад сэрцам Божым. Я для сябе нічога не трымаю. В апошні вечар без інша сказання Ісус промовив, хто мене полюбить, хай заховає правду моїх словов, і ми з Отцом прийдемо обов'язково. У верным сердце будем, як у доме, наполним миром, лаской и спокоем. Хай застається серце у любові.